Будзе цэлы горад з вуліцамі, дамамі, крамамі. О, прывітанне, сябры. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Янка, на што ты так апранулася? Таму што я снежная каралева. Ты чаго? Усе карнавалы даўно скончыліся. І што? Цяпер нельга нават і касцюм надзець? Можна, вядома, толькі як ты ў ім будзеш сонны горад будаваць? А я і не збіраюся нічога будаваць. Прыдумаў. Ну як жа? Мы ж дамовіліся сустрэцца і пагуляць. Я дзеля гэтага і канструктар прынёс. А я, калі дамаўлялася з табой, збіралася гуляць у снежную каралеву. Таму і касцюм. А ты будзеш Каем. Ну не хачу быць Каем. Лепей давай перапранайся хуценька, горад будаваць, гэта ж так цікава. Ну намнога лепей тваёй сцэнкі. Няпраўда. Нічога цікавага. Нясі адсюль свае кубікі, яны перашкаджаюць. Будзем рэпеціраваць сцэнку, а потым выступаць перад сябрамі. Гэта ж так здорава. Стоп, стоп, стоп. Што? Яна, вось моя прапанова. Калі мы не зможам знайсці згоды, кожны будзе сам па сабе. Ты там, а я вось тут. Ах так, не хочаш, значыцца, са мной. Не, як і ты са мной. Ну і цудоўна, гуляй са сваімі кубікамі. А ты ў сваю снежную каралеўну. Ой, мне і адной цікава будзе. Ай, пабудую такі горад, сама потом папросіцца. Так, якія там словы? Кай будзе маім сябрам назаўсёды. Ха-ха-ха. Стараецца. Што ты там кажаш? А ты нічога, нічога, працягвай. А вось гэта будзе самы высокі дом. Працягвай. Адну сцэнку не вельмі разыграеш іх. О, чарадзейная палачка феі. Што ты кажаш? А ты нічога, нічога, працягвай будаваць свой горад. А, ну тады я яшчэ за кубікамі. Ой, нешта не хапіла. А, ідзі, ідзі, ідзі. О, вось пашчасціла. Цяпер я магу любое сваё жаданне выканаць. А, што вы кажаце? Ну, зразумела ж, я ведаю, што чужыя рэчы, а тым болей чарадзейныя, браць нельга. Але феечка, яна ж свая. І палачка таксама нібы наша агульная. А тое, што яна чарадзейная, гэта нічога. Я ж разумніца, нічога дрэннага не зраблю. Проста, ну, начарую, каб Цёма са мной у снежную каралеву пагуляў. І ўсё. А потым хуценька-хуценька ўсё назад вярну. Ніхто і не заўважыць. Вось, глядзіце, бяру чарадзейную палачку, і ўсё нармальна. Цяпер чароўныя словы. Крыбле, крабле, крабудоў. Апыніся ў царстве льдоў. Ой, што гэта я не магу з месца зрушыць? І так холадна, холадна. Няўжо ён сапраўды ператварыўся ў ледзяную фігуру? Але чаму? Я ж зусім не гэтага хацела. Так, спакойна. Думай, Яна, думай, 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 што рабіць. Ой, Цёма, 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 я зараз цябе ўратую. Крыбле, крабле, крабудоў, ты вяртайся з царства льдоў. Ай-яй, ты што ж такое? Ды вярніся, кажу, з царства льдоў. А дзе ён? Цёма, Цёма, ну што я нарабіла? Добры вечар, сябры. Яначка, якая ты прыгожая. А феечка, прывітанне. І чамусьці такая сумная. Ой, феечка, я такога нарабіла. Раскажы, што здарылася? Па-першае, мне трэба павініцца. Ну, я слухаю. Я без дазволу ўзяла вашу чарадзейную палачку. Ай-яй-яй, Яночка, ну ад цябе я такога не чакала. Я падумала, што я самая разумная і спраўлюся. Эх, Яна, Яна, нават феям-студэнтам палачкі не даюць. А яна падумала. Прабачце. Гэта ўсё? Не, самае галоўнае, я выпадкова Цёму ператварыла ў лядзяш. Жах які. А дзе ён? Ну, я хацела ўсё выправіць, а атрымалася яшчэ горш. Цёма зусім знік. Гэта неверагодна. Варта крыху затрымацца, а тут такое. Зараз Цёму вярну, і мы сур'ёзна пагаворым. Ух ты! Я зноў магу варушыцца! Клас! Феечка, прывітанне! Прывітанне. Якое шчасце! Не падыходзь! Феечка, гэта вы уратавалі ад гэтай гора-чараўніцы. Я. Дзякуй вам, феечка. Дзякуй вам, феечка! А вось што, сябры мае. Размова сур'ёзная ў мяне будзе з вамі абодвума. Пакуль дзяўчынкі і хлопчыкі мультфільм паглядзяць. Мірыся, мірыся, мірыся і больш не сварыся. Цёма з Янай памірыліся і абяцалі больш не сваволіць. Каторы раз, ну, спадзяюся, што гэтага урока ім хопіць надоўга. Ну а зараз час развітвацца. Не забыліся? Ой, прабачце. А мы загаварыліся. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце. І чароўных усім сноў. Ой, Цёмка. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты.